Припинок. Розглядай. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Будаўнічы рынок. Припинок. Будаўнічы рынок. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Кар'ерная. Припинок. Кар'ерная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Ясеневая. Припинок. Ясеневая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Кавалёва. Припинок. Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Рынок. Лагуна. Припинок. Рынок. Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Луцкая. Припинок. Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. 28 ліпеня. Припинок. 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Вяслярны канал. Припинок. Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зялёная. Припинок. Зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Опра. Припинок. Опра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Бульвар касманаўтаў. Припинок. Бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Гоголя. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Гоголя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Універсітэт. Припинок. Універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Цэнтральны рынок. Припинок. Цэнтральны рынок. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Парк 1 мая. Припинок. Парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Маставая. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Брэсцкіх дывізій.
Припинок брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак аэрадромная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак аэрадромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак беларуская. Прыпынак беларуская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак транспартная. Прыпынак транспартная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак лейтенанта Рапцева. Прыпынак лейтенанта Рапцева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Слаўнафта. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 26. Прыпынак Слаўнафта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак вуліца Працоўная. Прыпынак вуліца Працоўная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Інтэртранс. Прыпынак Інтэртранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак будаўнічыя. Прыпынак будаўнічыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак прамтэхніка. Прыпынак прамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Рэстабл Аўтатранс. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Рэстабл Аўтатранс. Канцавы прыпынак.